Добрый дзень, Добрый паважанае дзень, спадарства. паважанае спадарства. Вітаем вас з Канады, з Атавы. Вось, але мы ведаем, што шмат хто нас глядзіць з розных краін. Вось, і працягваем нашу размову пра Владзіміра Караткевіча. І сёння будзем глядзець другі спектакль з нашымі любімымі акцёрамі, мастакамі, Аленай і Васілем. Вось такі твор па казках Караткевіча будзе, спектакль па казках Караткевіча, але ж, не ведаю, казкі, не казкі, але ж філасофскі сэнс там ёсць. Можа, потым пагаворым пра гэта. Так, вы не глядзіце, што яны там казкі. Гэта не абавязкова для дзяцей. Дзеці таксама могуць глядзець, але ж там шмат сэнсаў. І, вы ўбачыце самі, што там. А яшчэ я хочу нагадаць, што ёсць спасылка ў апісанні да стрыма, там ёсць спасылка унізе. Вот паглядзіце, як дапамагчы акторам, як ім пераслаць якую-никакую там грошаў якісьці. Гэта PayPal спасылка, і можаце дасылаць туды грошы, яны атрымаюць і будуць вельмі ўдзячны. І мы таксама будзем вельмі ўдзячны, калі вы дапаможаце акторам. А яшчэ там ёсць спасылка на іх YouTube-канал, які называецца «Літаратурны вір». І там ёсць вельмі цікавыя перадачы, цэлая серыя перадач ёсць пра Караткевіча, ёсць цэльная серыя перадач о Васіле Быкаве, і іншыя таксама ёсць перадачы. Вельмі раю зайсці, паглядзець, не абавязкова ў адзін дзень усё глядзець. Это... Там немагчыма ў адзін дзень, это вялікая праца. Алена з Васілём вядуць, вось, і далучайцеся да беларускай культуры такім чынам. А зараз мы пачынаем спектакль, запрашаем нашых актораў. Прашу. Эй! Привитание! Мы до вас не с пустыми руками. У нас тут шмат что есть. Але, конечно, мы, які мы акторы? Мы не акторы, нават, магчыма, не Васіль, не Алена. Мы тыя, кто займаюцца самой важной профессией у свете, навеки вечная. Мы гандляры. Гэта, напрыклад, у нас Карым. Абдул. И, конечно, наш самый галоўны гандляр Джабар. Так, у нас для вас есть шмат тавару. Для беларусаў Канады, у канадскіх даляраў, для беларусаў, які жывуць Беларусі, у беларускіх рублях і ў еўра сума заўсёды аднолькавая. Шмат тавару, і вось уже наш Карымка хоча паказаць першае. Гэта цудоўная тканінка. Так, гэта тканіна, у якую любіў абарочвацца сам князь Вітаўт. Яна служыла яму плашчом. Гэта цудоўная, моцная тканіна зробіць вас сапраўдным невідзімкай, калі трэба. І каштуе на ўсяго капейкі. Толькі ў гэтую нядзелю, колькі она можа каштаваць? 1999 даляраў. 1999 канадскіх даляраў, беларускіх рублёў, еўра і мексіканскіх таксама пістоляў, ці што там ёсць. Але гэта яшчэ не ўсё. Наш цудоўны Карым дастае выдатныя залатыя падносы. Боже мой, я себя просто святым адчуваю з гэтымі падносамі. Джабар таксама. З іх ела сама Рагнеда, з іх еў Ізяслаў. Будете з іх есці, адчуеце сябе праўдзівымі арыстакратамі. І каштуюць яны. Колькі каштуюць? 599 даляраў штука. 599 даляраў. Гэта зусім копейки. Калі ласка, пішыце ў каментарах, хто што выбірае, хто што купіць, мы вам все это абавязкова сёння ж перашлем. Ваши грошыкі, наш тавар. А гэта смачнасці. Як я люблю гэта! Асабліва наш Джабарка любіць вось, чым жангліруе наш Карым. Это карлікавая полеская капусточка, вельмі вітамінізированная, рэдкая і дуже смачная і спажыўная. Будете жыць 100 гадоў, калі будете ёй харчавацца. Кожны качанчык каштуе 590 даляраў. 590 даляраў, зусім дзіцячыя грошы, правда? Правда, купляеце карлікавую капусточку і будете таким же прыгожым, як я, Джабар. Так, а цяпер, пасля капустачкі, пасля таго, як паелі, трэба нешта выпіць, правда? Правда.
Я вельми люблю токійський мядовий квас. Кожна кропля квасу каштує? Каштує 390 долларов. 390 канадских долларов, 390 белорусских рублей, 390 долларов США и 390 евро. Выбирайте, что вам зручно, и купляйте только у нас токийский медовый квас. После того, как выпили, вельми хочется постукать. У нас цудоўныя бубны. Калі вы одиноки, то ў 2 гадзіны ночи обовязково постукайте у гэтыя бубны. І сябры самі да вас прыйдуць, і не сябры таксама. Адусюль, зверху, знізу, гэтыя бубны чароўныя. З імі вы ніколі не будете смутнаглядна адзінокім. Ну, а пастукаўшы ў бубны, нас чакае... Что нас чакае? О, вяровачка! Як я люблю гэтую вяровачку! Ну, конечно, гэтай вяровачкай вы можете привязать свою каханую ці каханага да сябе, і она ніколі ад вас не адвяжацца. З гэтай вяровачкай альбо клубочкам, калі вы его кинете ў любым лабірынце, гэты клубочак выведзе вас з усіх самых-самых складаных лабірынтаў. Набывайце вяровачку. Кожны сантыметр гэтай вяровачкі каштуе... Каштуе? 590 долларов. 590 долларов. Набывайте веровочку и будете счастливые. О, маски, маски, маски. Так, гэта цудоўныя тэатральныя маскі. Сам Францішак Аляхновіч іх рабіў. Уладзіслаў Галубоку іх гуляў і граў свае спектаклі. Пенігін нават хацеў у нас іх купіць, але Пенігіну мы не прадалі. А вам, магчыма, і падорым. Падорым за сімвалічны кошт. І наш сімвалічны кошт у гэтую нядзелю які? 199 долларов штука. 199 долларов штука. Чым не сімвал, чым не кошт. Купляйте гэтую масачку. Яна зробіць вас шчаслівым і зробіць вас сапраўдным артыстам. Ну і, конечно ж, о, цацкі. Калі нас глядзяць дзеткі, паглядзіце, якія файныя пчолкі галянскай работы 17 стагоддзя. А таксама, які там файны сядзіць мішка. Гэты мішка сёння яшчэ адыграе сваю важную ролю, якую пабачыце ўжо вельмі хутка. Усе гэтыя цацкі толькі для вас, мае маленькія канадскія беларусы, каштуюць 370 долларов. 370 долларов. Купляйте, купляйте. Это самые лепшие цацки. Сам люблю их гулять. О! А это самое важное. Это останки святого Генезия. Так, останки святого Генезія. Мы ж вандравалі па морах, акіянах, завандраваліся нават у полоцкую Сафію і ў мясцовых монахаў. За некалькі бочак токійскага квасу зрабілі абмен. Мы ім квас, а яны нам останки святого Генезія. Генезій – апякун адвакатаў, натарыусаў, апякун артыстаў і ўсіх творчых людзей. Калі у вас будуць гэтыя астанкі, яны, конечно, прынесуць вам толькі удачу. І толькі сёння мы іх вам, конечно ж, падорым. Кошт яшчэ больш сімвалічны. Колькі каштуе кожны пазногцік астанкаў святого Генезія? 1000 долларов. 1000 долларов, это ж зусім копеечки, коли лазышка, 1000 долларов за каждый киптик, и вы будете счастливыми. О, а это самое важное. Так, Джабарка, самое важное. Гэта Караткевич. Так, мы вандравалі па розных рэках. І калі мы плылі па Дняпру, мы трапілі ў горад Оршу. І вось там мы пазнаёміліся з самім Караткевічам, знакамітым пісьменнікам і казачнікам. Менавіта там Караткевіч нам паказаў 3-ю і 4-ю частку рамана «Каласы пад сярпом тваім». Менавіта там мы ўбачылі ягоныя казкі, якія нідзе не публікаваліся. Мы абмянялі ўсе гэтыя ягоныя рукапісы, мы абмянялі ўсе ягоныя тэксты таксама на токійскі квас. Владимир Семенович быў задаволены, мы яшчэ больш, і цяпер у нас самы сапраўдны літаратурны скарб, які на самай справе не продаецца. Але пакуль вы думаеце, купляць ці не купляць, усё іншае. Дарэчы, пішыце ў каментарах, што вам падабаецца, а што не. Мы вам зараз што-нішто раскажам з гэтых казак, з гэтай гісторыі. Джабар, ты гатовы? Я заўсёды гатовы. О, Карым, ты гатовы? Я готовы. Конечно. Таму уявіце, што зараз мы не гандляры, а казачнікі. Ну, а гэта, скажем так, зусім не мілы, прыгожы, цудоўны Джабар. Не Джабар, а хто? Был Джабар, а стала
Дива! Дзіва! Ой, самы сапраўдны монстр дзіва! І наша гісторыя першая будзе называцца «Мужик і дзіва аднавокае». Дзіва ў нас ужо ёсць. Зараз трэба знайсці мужика. Хто будзе мужиком? Мішка? Не, Мішка хай будзе Мішка. Глядзіце, вот у нас шмат цудоўнай садавіны і гародніны. Ёсць нават карлікавая капустачка. Зараз зробім чараўніцтва. Паўтараем за мной. Абігудзя-габара, абігудзя, абігура-гадага і гуру-гуда. Хоп! Была садавіна і гародніна. Вось яна ўся. А стаў праўдзівы мужик. Праўдзівы, радасны мужик. Бачыце, ён усміхаецца, ён вясёлы, ўсё яго цудоўна. А ведаеце, чаму яго ўсё цудоўна? Таму што ён сёння прадаў 35 бочак мёду самой каралеве Бонде. Таму ён шчаслівы, ідзе па лесе, спявае вясёлую песеньку, ціўкаюць птушкі, ціў-ціў-ціў, бдзынькаюць пчолкі, бз-бз-бз-бз-бз-бз. Дарэчы, гэта пчолкі ягоныя сяброўкі. Адна з іх Геля, пакланіся, другая Мэля. І вось мужик спявае. Туман плыве з нізіны сівы над нівай голай і пустой. Глядзіце, заяц варыць піва, жартуюць людзі між сабой. Добра жывецца, Геля! А то! Добра жывецца, Мэля! А не гош! Як цудоўна, што ў мяне такія файныя, шыкоўныя, верныя сяброўкі, з якімі нічога не страшна. І толькі так сказаў мужик, як раптам аднекуль з'явілася страшнае, лютае, страшнейшае нават за лесуна, страшнейшае нават за самага страшнага чорта, страшнейшае за вадзяніка, страшнейшае нават за мою выкладчыцу па матэматыцы Валентину Александраўну. З'явілася дзіва аднавокае, скочыла на мужика. Ай, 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 ай! Хопля, тра-ля-ля! Ну ўсё, капец табе, мужик! Разумееш, сумна мне! Ніхто не хоча са мной гуляць! Ні вадзянік, ні русалкі, ні нават самая апошняя кікімара! Буду я цябе есці, а? Не, стой, стоять, не трэба, не ешь, калі ласка, пашкадуй, мне быў такі добры настрой. Калі ласачка, я тебе повеселю. Хочешь, я тебе развеселю? Хочешь? Мяне яшчэ ніхто ніколі не весяліў, нават самая апошняя кікімара! А я развеселю, я веду шмат цудоўных гісторый, нават фантастычных казак. О, выдатная, о, шыкоўненькая, о, супер прыгоженькая дзіванька. Прыгожая? Мяне яшчэ ніхто ніколі не называў прыгожай, нават самая апошняя кікімара! Все бывае упершыню, а я тебе назваў. Зараз слухай фантастычную гісторыю. Вот сядь на той, калі ласка, сучок, ён там зверху, сядь, калі ласка, добра, у глыбіні лесу. А я зараз нешта тебе раскажу, і калі тебе спадабаецца, то, можа быть, ты мяне адпусціш. Боже мой, мужик пачаў думаць. Ад думання галава пайшла кругам. Ой, думай. Думаў і прыдумаў. А дакладней успомніў тую казку, якую ему рассказывала бабуля. Это была даўняя, старадаўняя гісторыя пра аднаго хана Бату і аднаго супертаямнічага старога. Гісторыя гэтая так і называлася «Хан Бату і таямнічы стары» альбо «Лебядзіны скіт». Дзіва аднавокая ўжо гатовая слухаць гісторыю. Дзеткі Канады, Беларусі, Амерыкі, Мексікі, Японіі і іншых краін таксама, спадзяюся, гатовыя. Пачынаем, мужик. Пачынаем. 12 стагоддзе, бязлітасны, непераможны хан Бату здабывае перамогу за перамогай. От так, гэта я, бязлітасны, непераможны хан Бату, я такі цудоўны хан Бату, люблю ўсіх захопліваць, усіх забіраць у рабства. О, это беларусы, як я люблю беларусаў, они такие милые, о! Карликовая, полесская капусточка, апошняя готовая мне отдать. Боже, які вы хорошие, цудоўныя. Пасля з'ем, загарніце гэта ўсё, хай это будзе лаваш. Святочны лаваш. Бо ведаеце, у мяне сапраўднае сёння свята, о! У мяне сёння дзень нараджэння. Мне спаўняецца роўна 45 гадоў.
калі ласочка, ой. Давайте песеньку ў гонар хана Бату. Усе, хто нас слухаюць, падтрымайце нас. Раз, два, тры і... З нараджэннем цябе! Мяне! З нараджэннем цябе! Мяне! З нараджэннем мы віншуем цябе! Мяне, толькі мяне. Конечно, які вы милые беларусікі. Ой, калі ласочка. У меня для вас так само есть подаруночек. Так само. Калі ласка, давайте. О, глядите. Это моцная, цудоўная веровочка. Вас всіх раз'яднаных аб'яднае. Вас усіх сумных зробіць стабільнымі. Вы будете ведаць, як жыць. Мирно, дружно, за одной веровочкой. А коли одной веровочки мало, так и весь сусвет ваш теперь будет таки. О, Боже мой, вось. Правда пригожа, правда цудоўна. А вось и мои белорусы. Вось яны, зайки вы мои, поглядите, какие миленькие, а. Ну что, белорусы, вы счастливые? Чого дрожите? Ну скажите, няхай живе хан Бату. Скажите, няхай живе хан Бату. А вы в чате пишите, няхай живе хан Бату. Давайте, ну. Стой, хан! Спыніся! А это кто сказал? Стой, хан, спыніся? Это вы сказали? Так. Это вы сказали, зайки? Нет, зайки не могли так сказать. Это ж не самогубцы. Хто гэта сказаў? Хто гэта? І тут я ўбачыў. Дзесьці ў глыбіні стаяў нейкі дзіўны скіт, такое збудаванне сакральнае. А ў гэтым скіце сядзеў нейкі бясстрашны бледны стары з зялёнымі вачыма. Так, што значыць спыніся? Чаго ты хочаш, стары? Отпусти моих людей! А хто тут твае людзі? Увесь гэты скуты народ, мои люди! І колькі ты хочаш, каб я іх адпусціў? Аднаго, два, тры? У меня сёння дзень нараджэння, я магу пайсці на нейкія такія радасці, скажем так. Отпусти столькі людей, колькі змесціцца ў маім скіце! Ах ты! Нахаба ты ў носе жаба, скітам у мяне кідаешься! Колькі ж тут можа змесціцца ў гэтым скіце, а? Напишите, калі ласка, ў ваших каментарах. Ну, я думаю, ну, от силы, ну, 5 человек. Ну, 10, ну, 15. Видите что? Это, конечно, стары вялікі нахаба ў носе жаба. Я тут збіраў рабоў, амаль усіх беларусаў сабраў. Ён хоча, каб я ўсіх адпусціў. Зробім так, сапраўды. От колькі ўлезе ў гэты маленькі скіт, столькі хай беларусаў туды і будуць вызваленыя. Мне псіхіатр сказаў не нервавацца, таму зраблю падаруначак. Зайкі! А ну давайте залезьте ў скіт, паглядзім, колькі заек туды ўлезе. І, дарэчы, зайкі, як залезеце, так і назад да мяне. Раз, два, три, пачынаем. Опа! І пачалі мае людзі заходзіць у скіт. 10 чалавек зайшло, 20, 30, 40, 100, Эй, 200, як 200? 500, Какое 500? 1000, 2000, 5000, Какой? 10 тысяч, миллион! Боже мой! Ой! Что это такое? У какой они перетворяются? Что это? Яны лятаюць свае родныя мясціны, туды, дзе ты іх паланіў. Цяпер яны свободныя. Что значит свободные? Эй, птушки, вертайтесь сюда назад! Эй, сюда! Назад, назад, назад! Так, я зараз сам залезу ў гэты скіт і ператваруся ў вялікага чорнага кондара і ўсіх даганю, кожнага даганю, кожнага. А цябе, стары, я заб'ю, я цябе пакрышу на грэшлівую кашу, але спярша ператваруся ў каго-небудзь. Так. Хан хацеў ператварыцца ў страшнага монстра, але ператварыўся Ой!
Ой! У маленького. Звичайного. Пацука! У маленького пацука! Что это такое? Чому я став пацуком? Что это за жахи у мой день народження? Як я теперь буду завоевывать белорусов? Ну, відомо, будучи пацуком, нас ти не завоюєш. А ось московське княство у самий раз. Задоволены! Задоволены! Старый пошел! Белорусы были вызволены, я... Боже мой! Калі мужик расказаў гэтую гісторыю, у яго быў такі цудоўны настрой, яму самому гэтая фантастычная гісторыя спадабалася. І ён быў проста упэўнены, што ну зараз дзіва абавязкова яго адпусціць. Ну вот вы б адпусцілі б мужика пасля такой файнай казкі. Напішыце казку ў каментарах, адпусцілі б ці не? Мужик быў упэўнены, што яго адпусціць, але толькі ён спытаўся ў дзіва: ну як? Хопля! Тра-ля-ля! Не, мужик, ну что это за казки? Люди перетворяются у птушек, хан Бату, у пацука. Не, это можно придумать нават самое апошнее кикимора. Ну почекай, Что, мужик, на таку же буду тебе есть? Не треба! Ні, стой! Ну добре, не хочешь казок? Давай расскажу не что-нибудь фантастичное, а что-нибудь правдивое. Правду! Хочешь правду? Правду? Правду! А мне никто ніколі яшчэ не рассказывал правду, нават самая апошняя кикимора. Правда, гэта цудоўна, зараз будзе самая праўдзівая гісторыя. Залазь, калі ласка, зноў на той сучок. Возьми, выпей такійскага медовага квасу, калі лазачка, каб добра гісторыя зайшла, я зараз што-нибудь прыдумаю. І пачаў мужик выдумляць праўду. Боже мой, як это цяжка казаць праўду проста ў вочы. Напішыце, калі ласка, ці любіце вы гаварыць сваім родным і няродным, сябрам і не сябрам, вот правду, як яна ёсць, от сапраўдную правду. Напішыце, і пра это таксама пагаворым. А пакуль у мужика зноў пайшла галава кругам, думай, дзе гэта праўда, дзе праўду знайсці, і ўспомніў. Ён успомніў, як яго пра-пра-пра-бабуля калісьці была заснавальніцай Смаргонскай акадэміі. Вы ведаеце, каго вучылі ў гэтай Смаргонскай акадэміі? Мядзведзяў. Самых сапраўдных мядзведзяў. Успомніўшы гэтую праўду, мужик адразу пачаў баяць новую гісторыю, якая называецца «Чортаў скарб». Дзіва аднавокае гатовае? Вы, спадзяюся, таксама гатовыя? Мужик, пачынаем? Пачынаем! Усіх вітаю! Я директор Смаргонской академии мядзведзяў. Наши мишки выступают по ўсім свеце на самых лепших пляцоўках. Калі у вас есть знакомые мишки-вундеркинды, запрашаем их до нас у академию. З ими будут працаваць самые лепшие наставники. А я самый лепший наставник. Я самый лепший наставник. Я могу все, я могу усіх навучыць всему, чему завгодно. Так, я могу, я ж наставник. Так, скажите, напишите, казка ў чаце, колькі мядзведзяў нас слухае. И колькі з гэтых мядзведзяў хотели б чему-нибудь навучыцца. Я этих мядзведзяў так могу навучыць просто, як ніхто. Вот літаральна учора я залавіў у адным лесе аднаго мішку. І гэты мішка толькі некалькі гадзін пабыў у маіх руках і ўжо штосьці умее. Зараз вы пабачыце. Мішку завуць Грышка. Увага, толькі моцна не шуміце, все усміхнуліся. Мішка, это будзе дэбют нашага мішкі Грышкі. Зараз. Грышка. Грышачка. Выходь, Грышка. Ну, Грышка, ну выходь, ну покажи, что ты умеешь. Ну ты же артист, Грышка. Ну это онлайн-спектакль, тут публика такая подключенная. Я ведаю, что ему треба. Глядите. Грышка, что у меня есть? А? Грышка, зайка, золотый зайка, шоколадный зайка. Все Грышки любят зайка. О, вылазить. Утякая, зайка, утякая. Грышка, хочешь зайку? Хоча. Ну, для гэта покажи что-нибудь. Покажи, например, кульбит. Кульбит. Давай. Давай. И 1, 2, 3, 4, 5, кульбит. О!
Аплодисменты, аплодисменты. Это первый кульбит нашей Гришки. А теперь кульбит на отворотный. Отворотный кульбит, давай. Раз, два, три, четыре, пять, оп! Молодчина. Заслужив він зайку? Заслужив. Тримай, Гришка, зайку, тримай. Молодчина. А хочеш, Гришка, ще одного зайку? Поскочи на одной нозе. Поскочи. Давай. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Кан-кан. Та-та-та-та-та-та-тай, та-ра-та-та-тай, та-ра-та-та-та, пара-па-пира-пура-пай, пара-пара-пай-пай, пара-пара-пай-пай, та-ба-бирабу, абарабай, абирабу, абарабай, агирагу, адубадай, адабу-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 дабу. Шпагат! Шпагат, Гришка, шпагат! Давай, шпагат. О! Ну за шпагат ти заслужив, зайку. Тримай, мой золотий, мой родний. Ось так ми і виступали. З вёски у вёску, з города у город, з мястэчка у мястэчка. Наши спектаклі, звычайно, заканчивалися поздним вечером. И было великое шанцевание, когда нас кто-нибудь... О, бедный, спать хочет. Когда нас кто-нибудь пускал у хату. Мы, звычайно, выбирали самую вот такую крайнюю хату. А? Есть кто-нибудь у хаті? Не! А хто говорить? Ніхто! Нема! Не! Ме! А, скажите, коли ласка, а ці можете вы нас пустить з моим мишком? Мы гастролювали у вашу мястэчку, наступила ночь, и нам няма де пераночить. З ким? З мишком? З Мішком? Так, мы артисты. Я сам був колись цирковим артистом, шаблі глитав, там зедлики глитав, що я тільки не глитав, по трапеції ходив, о, давно это було, мене Янка зовуть, коллеги. Вельми приємно. Ну, Пустите нас переночевать? я? Так, Ні. чому? Ну, як сказати, ніяк не Йомка. Скажите, коли ласка. Ну, добре, коллега коллегу скажу. Розумієте, у мене в хаті, як би это, чорт у мене поселився, чорт, ось. В этой же час на Беларуси водились черти, поветренные, огненные, земляные и нават хатние. Вот! Так. Вот хатній чорт у мене акурат поселився. Що ён тільки не робив? Ой. Наприклад, з'ядав покинуті у печці драники. Скавитав страшним голосом. Вот так ось. Робив в хаті сапраўдны тарарам. Скидывал меня ночью з ложка. Вот так скидывал. Тому не могу я же сам жить у хате. Утяку отсюда и вам того жадаю. А мы с моим Мишком никаких чертей не боимся. Не боимся, Мишка, не боимся. Ай, бессмертные. Ну, коли уже так вам хочется у меня переночевать, добро ночуйте. Ну, вот можете поласываться ежей. Я недавно зварил карликовую полесскую капусточку. А сам я не могу. Пойду в хлев. А после може вогонь в эмиграцию, бо черти зусім заели. Ой, капусточка. Мишка, поямо ранком. А зараз ты кладися спать. И няхай тебе снятся разнокольоровые сны. Баю-бай, баю-бай, спи, мой Мишка, засынай. Все заснули и почали сниться разнокольоровые сны. Снились яны поводыру, снились яны Мишку. Не снились яны толькі чорту, які хацеў зрабіць нешта брыдкое, а самае галоўнае хацеў паласавацца. Вот, напрыклад, гэтай полесской капусточкой. Стоять! Ты затуманы! Будешь лямантовать, будешь жить заминать. Мы тебя у тое же мгнение у цирк держаўны здамо. Толькі не ў цирк, толькі не ў дзяржаўны цирк, калі ласка, не трэба ў дзяржаўны цирк.
Поздно! Ніколи не буває поздно, ну ніколи. Ну добре, ну забирайте у мене все, що хочете. Ви ведаєте, чому я в гэтай хаце быў, чому я Янку життя не давав. Ну я скарб тут покинув, скарб. Думав, що на пенсії заберу його, погуляю, але бачу, ай, не льос. Ну забирайте його там, он під печку, забирайте все, мені нічого не треба. Тільки живим пустите. Не подманишь? Коли я манил, забирайте его. Мишка, поверим? Да поверьте вы уже мне, забирайте лапу мою, отпустите его. Боже мой, ой. Ай. И сапраўды скарб. Поглядите. Мишка! Мишка! Прочинайся, Мишка, ты погляди, а? С того часу все змянілася. Мы побудовали цирк. У 100 разов больше, чем цирк Дюсалей. И наши выхованцы выступали на усіх пляцоўках сусвету. И что вы думаете, гэты чорт, Мишка? Ён поехал до Браславских озер, а женился там с русалкой. И она народила ему 13 русалка-чартей. И жили яны, поживали, и добра наживали. А мы гастролявали по ўсім свете. Гэта же цуд, Мишка, так? Гэта быў сапраўдны цуд. І пасля гэтага наш мужик быў ну праўдзіва упэўнены, што гэта абсалютна праўдзівая гісторыя. Спадабаецца гэтаму дзіву аднавокаму, якое нават глядзела, раскрыўшы зяпу, і выпіла ўвесь такійскі квас. І, конечно ж, наш мужик быў упэўнены ў тым, што яго цяпер адпусцяць, і радасны спытаўся: ну як дзіва, ну правда файная гісторыя, разыдземся сябрамі, адпусціш? Гопля, траля-ля. Все, мужик, надокучил, буду тебя есть. Ты коли-нибудь с русалкой жил, а? Ты шмат добра с ёй наживешь. Все, буду тебя есть, а? Стой, ну калі ласка, ну добра, я зразумеў, ты не любіш казкі. Ты не любишь правдивые истории. Ну добра, ты меня з'їси, так и быть. Але ж по-любому перед смертью я маю право на, каб ты выконал одно мое жаданне. Ха, может тебе еще и спинку помассировать? Спинку не треба. Ну добра, ну не жаданне, ну просьбу. Однюсенькую просьбу, цудоўненькая, высокородная, гуманненькая дивонька. Гуманненькая? Если никто ніколи меня не называл гуманненькой. Ни водяник, ни лясун, ни нават самая апошняя кикимора. А я называл. Слухай, откажи на питання. Ты ж умеешь зменшаться, наприклад, повеличиваться. Я могу робить все. Выдатно, просто выдатно. А теперь другое питание. Ти не боишься ты клаустрофобии? Чаго? А дзіва сапраўды не ведала, што такое клаустрофобія. Напишите ў каментарах, ці ведаеце вы, што гэта такое. Ну, само собой, гэта, о дзівенька, гэта страх перад цеснымі памяшканнямі, страх перад ліфтамі, страх перад шахтамі закрытымі. Тады, калі ўзнікаюць розныя панічныя атакі. Ці баішся ты цесных памяшканняў закрытых? Я нічога не боюся. А вот так... Клаус, не добре, боюся. Добре. Докажи. Ну як мне доказать? Тут же лес, тесных помешканняў навокал няма. Давядзецца табе поверить мне на слово. Ну, почакай, як ты няма. Ты токийский медовый квас выпила? Выпила. Выпила. Бутылька тесная? Тесная. Ты умеешь поменьшаться? Конечно. Вот и докажи, залезь в эту бутыльку и докажи, что тебе там будет не страшно. А я упевнена на 100%, что страшно. Когда докажешь, что не боишься, тогда съешь меня на здоровье. Ха! И докажу. Не докажешь. И докажу. Не докажешь. И докажу. Да не докажи, она не докажет. Не докажет. Ой, не докажет. Ну. Вот, гляди. Ну. И... Ай, ничего не зробить, боится. Не отрывайся. Не отрывайся. Гляди. Ну что? Я перетворилась у самую маленькую істоту у свете. І сапраўды, поглядите, як дзіва туды залезла, а? Цуды якія. І сапраўды, боится она там? Здаецца, не боится. Вясёлая? Вясёлая. Але мужик доўга дзівам не любаваўся. Хуценька ён яго закаркаваў і выкінуў у Браслаўскія азёры. Хопа!
Полетело оно туды, сховалось оно там, упало на самое дно. Водяник в этом дне вырыл еще глубейшую яму 667 метров, закопал, каб дива больше не вылезла. Потому что этой дива надокучила усим на вот самой опошней кикиморы. Ну а наш мужик радостный ішов по лесе. Настрой его был цудоўны, потому что, как вы памятаете, он продал перед гэтым 35 бочек меду королеве Боне. Побач летали веселые пчелки Геля и Меля. Добре живется, Геля! А то! Добре живется, Меля! А не хош! И як цудоўна, калі з тобою ёсць верныя, выдатныя, шыкоўныя, смелыя сябры, тады ты абавязкова не прападзеш у нашым ненадзейным свеце. Мужик зышоў, спяваючы песню, Геля и Меля таксама полетели. Ну а мы, гандляры, застаемся с вами. Пишите в комментариях, як вам наши истории. А самое важное, пишите, что вы выбрали из наших товаров. И мы вам обовязково их перешлем, продамо. И застанутся самые сонечные вспомины, а самое главное, самый сонечный настрой. Ну а теперь, калі зняць маску гандляров, для вас працавала цудоўная спадарня Алена Боярова. И Василь Дранько Майсюк. Алена Боярова стварала гэтыя маскі, рабіла весь гэты рэквізіт, ставіла святло. Словом, она была сапраўдным мастаком ва ўсіх сэнсах гэтага слова. Ну а я просто адаптаваў гэтыя шыкоўныя казкі Владимира Караткевича, такую п'еску, ну і яе паставіў. Дзякуй вам вялікі! Вельми приемно, что вы смогли побачить наш спектакль. Так. Цудоўна. Дзякуй вам вялікі, дзякуй вам вялікі. Як вы гэта ўсё панапрыдумалі, я не ведаю. Я вот колькі чытаю, слушаю усяго такого сякага, але ж нават апошняя кікімара мне ніколі такога не распавядала ніколі. Ось. Цудоўна, ўсё з такім гумарам зроблена і больш, напэўна, для дарослай аўдыторыі. Мы тут з Мішам паміралі увесь час ад рагочучы ад жартаў, ад такой цёплай атмасферы, і у гэтым, напэўна, сэнс сапраўдны казак Владимира Караткевича і ўвогуле яго твораў. Вось як вы думаеце? Вот такое пытанне. Як вам наогул прыйшло гэта ў голову? Ну, арганізатар і ўсіх генератор ідэй гэта Васіль. А мяне вельмі ўразіла казка «Лебядзіны скіт». Я яе не чула раней ніколі. Так, і мы стараліся браць, я давно працаваў з гэтымі казкамі як настаўнік. З дзецьмі ставіў асобныя гісторыі, разыгрываў іх. Ну, словом, матэрыял гэта быў як бы знаёмы. Менавіта тыя казкі, якія тут ёсць. Тут у нас мужик і дзіва аднавокая. Гэтая гісторыя, якая была Караткевічам напісана яшчэ ў 1950, па-моему, першым-другім годзе, і якая была апублікаваная толькі ў 2000-х годах. «Лебедзіны скіт», дарэчы, таксама гэта ранняя казачка Караткевіча, таксама 51-52, але апублікаваная была ў 88-м годзе. Ну і самая такая вядомая, якая была надрукавана ў 75-м годзе, гэта «Чортаў скарб», вядома. А натхніла нас на гэта, ну, ёсць цудоўны педагог, выкладчык, дырэктар Акадэміі добрай адукацыі беларускай філіі Ягор Сурскі. І он мне сказаў: «Васіль, тут праз тыдні два трэба дзеткам нешта такое паказаць. Ці не мог бы ты?» Я кажу: «Ну, конечно, мы зробім, покажем». У нас яшчэ нічога, конечно, не было. Я Яну абрадаваў, што у нас ёсць тыдзень зрабіць цацкі, лялькі. Яшчэ трэба напісаць п'есу, а наступны тыдзень всё гэта неяк вось так вот сінтэзаваць. Але мы рабілі гэтыя казкі падкасты. У нас ёсць яшчэ казкі для дзівусі, і мы рабілі гэтыя казкі асобна. Мы их собрали, мы их зрабілі. Весь тыдзень, всю ноч Алена шыла гэтыя ляйкі. Я, каб дапамагчы, ставіў ёй цудоўныя фільмы з Джекі Чанам, з Арнольдом Шварценеггером, Сильвестром Сталлоне, каб ёй было весялей. Яна уже так смяялася, што ажно вось. Я быў рады, што я ёй дапамагаю гэтым, каб она не заснула там. Вот. Таму тыдзень быў такі у нас. Ну а за наступны тыдзень всё гэта трэба было сабраць, конечно. Ну і вот деткам гэта мы выступали ў Варшаве, мы выступали ў Кракаве, мы показывали гэта ў Амерыцы онлайн.
і яшчэ там сям, ну і дзеткам гэта падабалася. І яшчэ вот, калі раптам мы да вас калі-небудзь, я веру ў цуды, калі мы прыйдзем жыўцом, то тады дзеткі Канады, яны ж змогуць тут пабываць гэтымі беларусамі. Таму што калі жыўцом, мы гэтай вяроўкай спяша я хожу, і гэтай вяроўкай усіх беларусаў так кажу, трымайце вяровачку, так ласкава кажу, трымайце, эта вярошка прынесе шчасце. І як толькі трымаюць, я кажу, віншую, вы мае рабы. Яны такі, все, вы ў рабстве. А затым яны выходзяць, выстройваюцца ў чаргу, і я кожного накрываю гэтай штукай, першы пайшоў, другі, трэці. Так што там працы дзецям таксама шмат, калі жыўцом. Вось, там Караткевіч нас натхняе. Ён сапраўды вельмі аптымістычны, і пісаў ён вельмі такія не самыя вясёлыя часы гэтай казкі. Раннія, калі ж Сталін быў жывы, позняй, калі Брэжнеў там думаў ужо ісці в Афганістан ці не ісці, грубо кажучы, так, і толькі эту Прагу задушыў. Часы былі не самыя спрыяльныя. І ён ратаваўся казкамі, і мы ў нашы часы таксама ратуемся. І самі, і дзяцей ратуем. Ну, шмат І самае галоўнае, што філасофіі. ў гэтых казках ёсць надзея. Ёсць надзея і вера ў тое, што мы зможам. Ну, так, мы так спадзяемся на гэта. Мы так зараз Мы зможам перамагчы любое ліха. і аднавокае, двухвокае, ставокае. Абсалютна. І ў гэтым філасофія і такі пазітыўны вельмі дух вось гэтых гісторый. І цудоўна вы гэта апрацавалі, ну проста за 1 тыдзень зрабіць гэта ўсё, і ці там за 2, ну малайцы, ну сапраўдныя майстры, і цудоўна гэта ўсё атрымалася. А то, што ужывую ў гэтым, што там дзецям, дарослым, вяровачкай гэтай абвязацца ці неяк пагуляць, это ж ну просто будзе У цудоўна. нас яшчэ, дарэчы, ёсць ролі для дарослых, калі у нас, ну тут у нас капустачка у чортавым скарбе, і гаспадар Янка кажа, паешце капустачкі, а калі жыўцом, это рэпа. І тады мы кажам, вот паешце рэпу, і тады я выбіраю рэпу, якуюсь там прыгожую такую маму, якую-небудзь такую, рэпа, сядьце сюды, казка, о, рэпа, она сядзіць такая ногу на ногу, і після чорда этой рэпы, рэпа, і ў самы такі момант, стаять ты затрыманы, не лезь да рэпа, а вы ідзіце на месца, калі ласка, вось, і гэтак далей. Таму у нас і для дарослых ёсць што сыграць. Цудоўна. А якія у вас найбліжэйшыя планы ёсць ужывую паказваць? Я не ведаю, там у Вільні ці в Варшаве ці яшчэ дзе. Ну вось мы так атрымалася, што ў нас вельмі такая сакавік-красавік быў актыўны, менавіта і жыўцом. Вот мы на тым тыдні паказвалі гэта ў Кракаве. У наступную нядзелю мы будзем паказваць таксама для беларусаў Варшавы на адным свяце для дзяцей. Гэта будзе вось праз тыдзень роўна, так? Амаль кожную нядзелю мы пакуль паказваем недзе. Мы як у гэтым Брадвеі, так вот забілі спектакль і вот робім. Вот у траўні пакуль паглядзім, дзе мы яго што пакажам. Хочам ужо новую казку пачаць рабіць і рабіць такія, ну, прапановы для там беларусаў Вроцлава, Лодзі, Гданьска. Ну і паглядзім, калі там. Ці захопіцца травень, ці захопіцца кавалак лета. Ну і будзем рабіць новыя казкі, новыя гісторыі, каб уже на восень у нас уже было, напрыклад, уже 2 казкі альбо 3 казкі. Вот. А ці ёсць у вас дзе спіс, дзе вы паказваеце? Я маю на ўвазе, ну, якая там афіша ці што, каб людзі маглі паглядзець ваш графік. Мы яго будзем выстаўляць. Вот як толькі мы даведаемся пра наш травень-чэрвень, мы абавязкова на нашых старонках выставім і скажам, прыязджайце, глядзіце. Это так. Быў варыянт, калі мы гэты спектакль паказвалі ввогуле для 4гадовых дзетак. Вот прыйшлі дзеткі, якім 4 годзікі, вот зусім 3-4. І мы такі, ну ім же ж не будзеш казаць, купляеце за 5000 злотых, ім это што злотыя, што... І страшныя маскі паказваць вось гэтыя. І тады мы па-іншаму, я выйшаў, кажу, у нас тут будуць маскі, вот глядзі, такая маска, вот 5 разоў кожную маску паказаў, каб уже она была не страшна. Вы ж не баіцеся? Не баіцеся. А ну скажыце, як толькі ўбачыце маску, мы не баімся. А ну пасмейцеся, калі ўбачыце страшнае, ха-ха-ха. І калі я выйшаў гэтым ханом Батусе, ха-ха-ха, ўжо не страшна. Таму гэты спектакль як бы адаптуецца на розныя ўзросты, гледзячы, хто дамінуе. З дзяцей, ну, дзеці, там, дарослыя і так далей. Таму вось так. Цудоўна, яшчэ майстэрства такое, ну, працаваць з рознай аўдыторыяй у адным спектаклі і 4гадовых дзетак, і
у дарослых неяк трэба разумець. Вось, ну, малайцы. Слухайце, а яшчэ такое пытанне пра вось гэтае пано. Якое так, за нами, за вось як намі. оно вісіць, і там змяняецца усякае, як гэта ўсё адбылося, адкуль. Гэтае пано прыгожае ў стылі мастака, по-моему, Хуана Миро, у такім ягоным стылі, вясёлым, сонечным, сюррэалістычна гішпанскім. Гэта так аздоблена адна са сценаў школы, якая знаходзіцца ў Варшаве, каля метро Плотская, Акадэмія добрай адукацыі, якой кіруе спадар Ягор Сурскі. І вось мы ўпершыню там паказалі в адну з суботаў, мы показали гэты спектакль акурат на фоне гэтай сцяны. Это быў першы паказ. Самы першы паказ. І так вот гэтая сцяна нам, шчаслівая сцяна нам дапамагла. Таму дзякуй вялікі спадару Ягору. Так, яна так просто адгукнулася, просто як калі побачылі гэту сцяну, сказалі: "О! Цуд!" Цудоўная Таму яна адтуль. пляцоўка. Да, Это так, это так. Ну, шыкоўна, бачыце, колькі ідэй і колькі ўсяго такога радаснага, і надыходзіць, скончваецца вясна, надыходзіць лета, новыя планы. Мы чакаем вас зноў, мы вам жадаем добрага лета, добрых трошашкі вакацый, але ж, канешне, мы ведаем, што у вас шмат працы, і новае трэба нешта ствараць і рабіць, а тое, што вы гэта робіце цудоўна, мы ўжо ведаем. Ну і да новых сустрэч. Да новых сустрэч. Запрашаем. Вельмі ўдзячны вам, Да. павесялілі, жаху напусцілі. Нешта новае паказалі і заставілі задумацца таксама, до- бо гэта Караткевіч. І добра, што ў бутэльку не пасадзілі, а маглі б у бутэльку Глядзі, пасадзіць. яшчэ прыедуць, пасадзяць бутэльку. Вось, не. І все будзе добра, Мы ніхто нікога не жартуем, пасудзіць. Усё будзе добра. Дзякую вам вялікі. Караткевіч дзякую. нас абароніць. Абсалютна, абсалютна. Тут мы з вами абсалютна згодны. Усяго вам найлепшага, добрага лету, добрага пачынку, добрай працы. Ну і нашым падпісчыкам, нашым гледачам яшчэ раз нагадваем, падтрымайце, калі ласка, акцёраў, звярніце ўвагу на іх вэб-сайт, паглядзіце, што яны робяць. На канал. На канал, на да. канал, ютубаўскі канал. І пра PayPal, спасылачку пра PayPal, там унізе не забудьте паглядзець яе. Ну і да новых Дзякуй вам вялікі, дзякуй за запрашэнне. Дзякуй, Дзякуй, дзякуй да вялікі. новых Да сустрэч. сустрэчы. Да Працаваць для вас сапраўдная радасць. Да хуткіх Дзякуй. сустрэч, пакуль. Дзякуй.